Кнігі без літар на камунікат.орг. Шановне господарство, вітаю вас усіх. Мене звуть Ігор Мельнікаў, кандыдат гістарычных навук, даследчык гісторыі даваеннай савецка-польскай мяжы. І сёння я прэзентую вам некалькі маіх папярэдніх прац, але таксама і раскажу пра новую кнігу, бо так атрымліваецца, што я па сутнасці за апошнія 2 гады падрыхтаваў такую трылогію, калі казаць пра літаратуру, але ж гэта гісторыя, прысвечаную якраз даваеннаму савецка-польскаму кардону. У 2020 годзе свет убачыла вось гэтая кніга «На мяжы цывілізацый. Старонкі гісторыі даваеннага савецка-польскага кардона». Не пабаюся гэтага слова, праца фундаментальная. Я збіраў матэрыялы на працягу апошніх 10 гадоў. Гэта былі, канешне, і архіўныя матэрыялы, як, дарэчы, айчынныя, то бок беларускія, так і замежныя, гэта і расійскія архівы, вялікая колькасць матэрыялаў з польскіх архіваў, архівы розных людзей, зразумела, мой уласны архіў. Ну і акрамя гэтага значны аб'ём матэрыяла — гэта вынікі маіх уласных экспедыцый, гэта вывучэнне той даваеннай савецка-польскай мяжы на мясцовасці. У папярэдні час, вось у 2019 годзе з'явілася вось гэтая кніга «Верасень 39-го. Магіла неаб'яўленай вайны». Здаецца, у назве няма мяжы, але асобны раздзел, дастаткова вялікі, прысвечаны якраз баям Чырвонай арміі 17 верасня 1939 года на той даваеннай савецка-польскай мяжы. Ну і вось далейшыя рэпрэсіі на гэтай тэрыторыі. Зараз непасрэдна ўжо ў 2021 годзе я працую над новай кнігай 1941 год, чэрвень 41-го, «Спыніць на старой мяжы». І гэта трэцяя частка гэтай трылогіі. Гэта кніга, якая прысвечана баям чэрвеня 41-го года на старым даваенным кардоне ад Дрысы, ад Верхнядвінска да Жыткавічаў, да вось мяжы непасрэдна ўжо сучаснай паміж Беларусі і Украінай. Ну і вось гэты даваенны кардон я якраз апісваю, як саветы рыхтаваліся і што з гэтага выйшла ў чэрвені 1941 года. На мяжы цывілізацыі, бачыце, вось гэтая праца, розныя моманты звязаныя з той даваеннай савецка-польскай мяжой. Адразу скажу, што гэтая кніга прысвечана мужнаму беларускаму народу, які, нягледзячы на выпрабаванні, рабіў і робіць усё, каб народам звацца. З'явілася гэтая кніга ў непросты час. Усе мы ведаем, што зараз адбываецца, і гэты працэс фарміравання нацыянальнай самасвядомасці, які працягваецца і зараз, гэта досыць важна, таму што гэтая мяжа цывілізацыі, яна ўплывала і ўплывае на тое, што ў тым ліку адбываецца зараз. Беларусь была і застаецца паміж захадам і ўсходам. У 20-30-е гады яна знаходзілася паміж еўрапейскай дэмакратычнай цывілізацыяй і паміж імперыяй Сталіна. Прычым дэмакратычнай у адносінах да Европы дастаткова умоўна, таму што у 30-е гады Европа — гэта фашызм у Італіі, нацызм у Германіі, гэта імперскія стасункі не толькі у немцаў, але ж гэта і брытанская імперія, французская дзяржава, якая мае ўсе рысы якраз імперіі. Але гэта наша Беларусь, якая падзелена паміж 2 краінамі. Галоўны герой гэтай кнігі, паўтаруся, гэта не мастацкі твор, але ж галоўны герой ўсіх маіх прац ад першай заходнебеларускай Атлантыды да вось на мяжы цывілізацыі — гэта звычайны чалавек. Неважна, ён у уніформе ці ён у
простай цывільнай вопратцы. 21 год, усталяванне мяжы і тыя фармацыі, якія ахоўваюць. Гэта і памежная паліцыя, гэта і батальёны, мытныя батальёны польскія, гэта дзяржаўная паліцыя да 1924 года. Гэта я кажу пра польскі бок мяжы. З савецкага боку гэта памежныя атрады. 12, 13, 14, 15 Заслаўскі, вось тут у Заславе, дзе я знаходжуся, якраз знаходзіўся штаб 15-го памежнага атрада, 16, 17, 18. Гэтыя атрады былі на тэрыторыі Беларусі. Умовы функцыянавання той самай памежнай аховы, будаўніцтва інфраструктуры. Вось вялікі раздзел гэтай кнігі гэта стварэнне інфраструктуры польскага корпуса аховы памежжа. У сярэдзіне 20-х гадоў, з моманту якраз стварэння корпуса аховы памежжа, пачынаецца будаўніцтва. Будаўніцтва шыкоўных казарм, будаўніцтва будынкаў інфраструктуры, прычым гэта зусім побач ад Менску, гэта Маладзечна, гэта Вілейка, Клецк, ось Стражніцы па якраз праекту архітэктара Наваковскага. Цікавыя матэрыялы, больш таго, паўтаруся, гэта не толькі архіўныя дадзеныя, гэта яшчэ і вывучэнне мясцовасцяў. Мая кніга, як і папярэднія кнігі, багата ілюстравана. Гэта вялікая колькасць здымкаў, прычым унікальных здымкаў, якія з большасці раней не публікаваліся. Гэта і сучасныя матэрыялы, і здымкі з архіваў, і здымкі з майго прыватнага архіва. Ну, ось тут, напрыклад, здраджу, што ёсць вялікі архіў капаўцаў з Краснага, мястэчка Краснае, вось тут зусім побач з Ардашковічамі. Дык вось мне атрымалася яго набыць, і вось ён тут вот апублікаваны в гэтай кнізе, і паказана тое, як выглядала інфраструктура памежнікаў якраз вось у 30-е гады, ну, непасрэдна падчас функцыянавання той мяжы. Акрамя вось гэтага я апісваю службу корпуса аховы памежжа. Фармацыя вельмі цікавая. Фармацыя, якая ў Беларусі, на вялікі жаль, слаба вывучаецца, бо ў савецкі час, зразумела, на яе ніхто не звяртаў увагу. Гэта ж буржуазная вайсковая фармацыя. Мы пра савецкіх памежнікаў будзем расказваць, а што мы будзем пра палякаў расказваць. Між тым, ну, тым ліку і беларусы служылі ў гэтай фармацыі. Вось яны ахоўвалі мяжу, яны былі тымі, хто павінен быў прасоўваць гэтую самую еўрапейскую цывілізацыю. Не заўсёды гэта было пазітыўна, але ж былі пазітыўныя моманты. Ну, напрыклад, польскія капаўцы сачылі за захаваннем культурнай спадчыны на тэрыторыі паўночна-ўсходніх ваяводстваў. То бок збіралі там нейкія артэфакты, сачылі за тым, каб не знішчаліся, напрыклад, курганы. Былі выпадкі, калі капаўцы набывалі, напрыклад, нейкія артэфакты у сялян, якія там яны знайшлі там падчас сельскагаспадарчых прац. Пагадзіцеся, гэта незвычайны такі бок аховы мяжы, але ён прысутнічаў. Больш зразумелы бок мяжы гэта, канешне, барацьба супраць кантрабандыстаў, і тут вельмі падрабязна гэта апісана. Прычым я не паўтараю, канешне, тых баек, якія пісаў Сергей Пісецкі. Ён пісаў прыгожа, ён пісаў цікава, але я не лічу яго творы гістарычнымі манаграфіямі. Гэта ўсё ж сапраўды літаратура такая, больш science fiction, можна сказаць, хаця ёсць, канешне, правдзівыя моманты. Разам з тым, вялікая колькасць успамінаў звычайных людзей. Кантрабандысты былі ў кожнай вёсцы, прычым кантрабанда гэта не толькі 20-е гады, гэта ў тым ліку і 30-е гады, аж да пачатку Другой сусветнай вайны. В некаторых выпадках нават і 40-41 год, калі, здаецца, мяжы не было, але яна была, гэта была зона загароды. Гэта ўжо трошкі іншы момант, пра яго ў наступнай кнізе «Чэрвень 41-го» спыніць на старой мяжы. Але здесь, на мяжы цывілізацыі, гэта расповед пра барацьбу супраць кантрабандыстаў. Гэта вялікі раздзел, вельмі цікавы, звязаны з барацьбой супраць
савецкіх дыверсантаў і выведнікаў. Гэта вельмі цікава, таму што выведка савецкая працавала вельмі актыўна, як зрэшты і польская выведка на тэрыторыі БССР. І вельмі часта жыхары памежжа працу на выведку КАП ці на другі польскі аддзел генеральнага штаба польскага разглядалі як працу. Зрэшты, як і працу, напрыклад, на савецкіх памежнікаў. Аплачвалі досыць добра. Аплачвалі часта не савецкімі рублямі і польскімі злотамі, а залатымі чырвонцамі і амерыканскімі доларамі. Дарэчы, тут у вёсках яшчэ можна пашукаць. Мне вот там шчасціла знаходзіць, напрыклад, один раз мне перадалі долар 28-го года, які якраз чалавек атрымаў па адных дадзеных за кантрабанду, па другіх дадзеных якраз за супрацу з польскай выведкай. Сітуацыя была эканамічная як на тэрыторыі паўночна-ўсходніх ваяводстваў, так і ў БССР вельмі цяжкая, таму жыхары памежжа вымушаны былі супрацоўнічаць. Вельмі часта былі такія выпадкі, я пра гэта пішу, калі жыхары памежных раёнаў супрацоўнічалі з двумя выведкамі адразу. То бок былі агентамі і той выведкі, і гэтай выведкі. Саветы першапачаткова нават гэта дапускалі. Вось ты з'яўляешся агентам польскай выведкі, але ж працуеш у тым ліку і на нас. І такім чынам ты можаш дэзу якраз насіць палякам. Палякі не талеравалі такія рэчы, але не заўсёды яны ведалі, што, напрыклад, чалавек супрацоўнічае з саветамі і прыносіць дэзу якраз польскаму боку. Тут гісторыя вельмі цікавая, напрыклад, шпіёнскія адрасы ў Менску. У Менску існавала цэлы шэраг якраз канспіратыўных кватэр, дзе супрацоўнікі ДПУ, пазней НКУС, сустракаліся з агентамі, якія прыходзілі з Польшы, і частка гэтых будынкаў захавалася ў Менску. Пра гэта я апісваю, гэта я расказваю на прыкладзе звычайных людзей, як яны прыязджалі на чыгуначны вакзал Менск, як яны іх селілі там у гатэлі ці на гэтай кватэры, там, напрыклад, для чырвонага касцёла, і як яны сустракаліся з агентурай. Цікавы факт, напрыклад, што у доме ўраду, сучасным будынку дома ўраду, прыгожым лангбардаўскім будынку, быў асобны кабінет, дзе рыхтавалі агентуру для працы на тэрыторыі заходняй Беларусі, паўночна-ўсходніх ваяводстваў другой Рэчы Паспалітай. На тэрыторыі БССР польская агентура таксама працавала. Таксама гэта была не толькі, напрыклад, агентура дыпламатычная, бо была консульства польскае, але за супрацоўнікамі консульства сачылі. Разам з тым былі людзі, которые проста пераходзілі мяжу, памежнікі іх адлавлівалі, не ўсіх, праўда. Тыя збіралі інфармацыю, у тым ліку пра памежнае будаўніцтва. Саветы таксама будавалі інфраструктуру, і гэта інфраструктура была досыць такая разнастайная. Гэта былі ад застаў і камендатур да умацаванняў. Заканчваючы польскі бок мяжы, раскажу, што вялікі раздзел гэтай кнігі прысвечаны баранавіцкаму умацаванаму участку войска польскага. Мною праведзена асабіста вялікая праца на месцы, я ездзіў, вывучаў гэтыя агнявыя кропкі, даследаваў іх, збіраў інфармацыю, і сапраўды сабрана досыць значная частка цікавых матэрыялаў, як архіўных, так і сучасных, каб апісаць, што такое баранавіцкі умацаваны участак войска польскага. Часткова старыя нямецкія умацаванні на лініі так званых нямецкіх акопаў пад Баранавічамі палякі ў пачатку 30-х гадоў вырашылі мадэрнізаваць. І зрабілі гэта досыць паспяхова. У сярэдзіне 30-х гадоў дабудавалі новыя умацаванні, і якраз гэта была досыць моцная лінія, якую, дарэчы, саветы дастаткова сур'ёзна разглядалі, баяліся. Дарэчы, у 39-м годзе, калі перайшлі мяжу, то Крывашеін, якраз камандуючы таго корпуса, які наступаў на гэтым накірунку, баяўся, што яму прыйдзецца прарывацца праз гэтыя умацаванні, праз гэтыя традытары, гэта дакі флангавага агню.
Аднак 20-я пехотная дывізія, якая павінна была абараняцца у баранавіцкім умацаваным участку войска польскага, яна яшчэ ў сакавіку 39 года была перакінута пад Млаву у Польшу, і там змагалася ў верасні 39 года. А в сваю чаргу пад Баранавічамі не было войскаў палявых падраздзяленняў, каб яны занялі гэтыя умацаванні і вось аказалі супраціў Чырвонай арміі. Ну, не секрет, што саветы разглядалі менавіта другую Рэч Паспалітую як найбольш верагоднага праціўніка у выпадку вайсковых дзеянняў з Европай. А Польша, ў сваю чаргу, ну, таксама бачыла менавіта у Крамлі, у Маскве галоўнага ворага, які, канешне, не забыў паразу 20-го года і, канешне, паспрабуе свой такі рэванш атрымаць за тую паразу. Таму і будаваўся гэты баранавіцкі умацаваны участак, прычым гэта не толькі кулямётныя дакі, не толькі старыя нямецкія, паўтаруся, гэта цікавыя умацаванні, сапраўды цікавая польская даваенная інжынерная думка, гэта ўсё бачна, гэтыя дакі захаваліся. Цікавы момант, дарэчы, вось зараз працуючы над новай кнігай чэрвень 41-го «Спыніць на старой мяжы», знайшоў такі досыць цікавыя матэрыялы наконт таго, што савецкія часткі, якія адступалі пад ударамі немцаў, часткова выкарыстоўвалі некаторыя польскія ўмацаванні вось пад Баранавічамі. Некаторыя дакі вось якраз адыгралі ў тым ліку ролю для чырвонаармейцаў. Не ўсе, канешне, але тыя, которые вось былі зручны для выкарыстання для адступаючых частак, і можна было у іх змагацца супраціў жаўнераў вермахта. Дарэчы, на некаторых бачныя сляды абстрэлаў, бачныя выбухі, менавіта вось знешнія, не ўнутраныя падрывы савецкія 40-го года, калі ўжо нішчылі гэтую лінію саветы, а менавіта 41-го года, і гэта досыць добра бачна. Вяртаючыся ў 30-е гады, гэта, канешне, савецкія ўмацаванні. Тое, што ў сучаснай Беларусі дастаткова часта і, на жаль, памылкова называецца лініяй Сталіна, былі розныя ўмацаваныя раёны. Гэта Полацкі ўмацаваны раён, Мінскі ўмацаваны раён, Слуцкі ўмацаваны раён і Мазырскі ўмацаваны раён. Гэтыя ўмацаванні на самой мяжы з Польшай насамрэч маглі адыграць досыць моцную ролю у баявых дзеяннях. І тут у сваёй кнізе я апісваю такі досыць цікавы момант, аналізую, чым валодала польская армія напярэдадні Другой сусветнай вайны і ці была яна здольная для аказаць супраціў і прарваць гэтыя ўмацаванні якраз на савецка-польскай мяжы, напрыклад, пад Менскам. Так вось, гэты аналіз, гэта не гдыбанне ніякім разам, як кажуць палякі, то бок я не разважаю, што было б калі б. Я кажу пра тое, што аб'ектыўна мела польскае войска і што аб'ектыўна мелі, напрыклад, Чырвоная армія на выпадак удару. І сапраўды савецкая лінія ўмацавання, напрыклад, пад Менскам была дастаткова моцная, плюс пад канец 30-х гадоў былі пабудаваныя палкапанеры артылерыйскія, якія маглі стрымаць любы польскі танк без нейкіх перашкод. А кулямётныя дакі, якія былі досыць эфектыўнай зброяй супраць пехоты, маглі таксама вельмі паспяхова стрымаць і нават польскую кавалерыю. Іх было досыць шмат. Калі казаць, напрыклад, пра полацкі ўр, які пачалі будаваць яшчэ з канца 20-х гадоў, то там канцэнтрацыя дакаў, доўгатэрміновых агнявых кропак была значна больше нават, чым у кіеўскім умацаваным раёне. Дык вось тыя умацаванні сапраўды адыгралі значную роль, напрыклад, у 41-м годзе. Мазырскі ўр Палесся не адыгрывала такую важную стратэгічную ролю, але я апісваю, канешне, як саветы будавалі гэта ўсё. І самае цікавае, вялікую колькасць інфармацыі, цікавай, малавядомай, я атрымаў
здадзеных польскай выведкі, агенты якой пераходзілі савецка-польскую мяжу, і, напрыклад, тут Лізаслаўя вывучалі некаторыя дакі. І вось я гэтыя дакі дакладна ведаю, бо я хадзіў там, я якраз вывучаў іх. І тут раптам, працуючы, напрыклад, у архіве Стражы гранічнай ў Шчэціне ці Цэнтральным вайсковым архіве пад Варшавай, я знаходжу факты, матэрыялы, дзе апісваюцца дакладна гэтыя самыя агнявыя кропкі, якія да сённяшняга дня яшчэ стаяць, а некаторыя з іх у 41-м годзе прымалі удзел у баявых дзеяннях супраць нацыстаў. Дык вось, нягледзячы на тое, што яны ахоўваліся чырвонаармейцамі, нягледзячы на тое, што здесь была досыць жорсткая мяжа, і саветы нішчылі, стараліся вылавліваць кожнага, хто нелегальна перасекаў мяжу, все роўна польскі бок збіраў гэтую інфармацыю, нават пробы бетона бралі, нават дакладныя планы былі вось таго, як выглядалі гэтыя агнявыя кропкі, і нават ёсць выпадак, калі польскім выведнікам атрымалася дастаць вось унікальную інфармацыю. Гэта сшыткі і ведамасці якраз з аднаго з дакаў, дак нумер 121. Ён да сённяшняга дня існуе, дарэчы. Гэтыя дакументы былі атрыманы, і вось усё гэта зараз апублікована ў маёй новай кнізе «На мяжы цывілізацыі». І, канешне, гэтая фактура досыць цікавая. Яна, напэўна, не вывучана ў Беларусі. Польша таксама даследчыкаў не было досыць шмат, таму што гэта ўсё ж такі не зусім, як лічыцца, польская гісторыя. Хаця, насамрэч, у тым ліку звязаны з Польшай, таму што гэта ўсё будавалася на савецка-польскай мяжы і якраз на выпадак вайны паміж Другой Рэчы Паспалітай і Савецкім Саюзам. Барацьба супраць выведкі, супраць польскіх агентаў, канешне, была досыць моцная. І асобны раздзел маёй кнігі – гэта якраз рэпрэсіі на мяжы ў 1937, асабліва 1938 годзе. Гэта антыпольская аперацыя, калі якраз савецкі бок досыць жорстка падышоў да жыхароў памежжа. Увогуле, гэтую паласу памежную досыць моцна прасеивалі, вывучалі, проста выпадковых людзей там было дастаткова мала, з савецкага боку, зразумела. З польскага боку таксама былі свае рэстрыкцыі, свае рэпрэсіі, но значна менш, канечне, чым з савецкага боку. Дык вось, я дакладна апісваю гісторыю канкрэтных людзей. Вось я казаў у самым пачатку, што галоўны герой – гэта звычайны чалавек. Так вось, у некаторых вёсках нават стаяць помнікі, дзе апісаны цэлыя сем'і, якія былі рэпрэсаваныя падчас тых вось якраз чыстак. Прычым ахвярамі былі не толькі, напрыклад, звычайныя селяне, але члены камуністычнай партыі БССР, міліцыянеры, напрыклад, вайскоўцы былі, которые мелі там сувязі. Хапала для таго, каб трапіць у такі спіс нават таго, што ты там у 20-е гады калісьці схадзіў там да сваяка ў Польшу. Адзін раз, напрыклад. Не дай Божа, хто-то там займаўся кантрабандай. Кожны кантрабандыст савецкімі ўладамі разглядаўся як якраз дыверсант і супрацоўнік польскай выведкі. Жудасная гісторыя, я апісваю гэта на прыкладах людзей, як яны арыштоўваліся, як яны катаваліся. Хапаў, напрыклад, беларускага падручніка, які там чалавек, які прыйшоў з заходняй Беларусі, пасяліўся ў БССР, меў дома, і вось за гэта, напрыклад, беларускую газету ці беларускі падручнік у канцы 30-х гадоў можна было атрымаць абвінавачванне ў нацыяналізме і быць рэпрэсаваным. Это жудасна. Гэта сапраўды досыць такі яскравы момант. Ну і зразумела, канешне, любая сувязь з Польшай, ці то рэлігія, напрыклад, яна якраз уплывала на тое, што людзей рэпрэсавалі. Беглі людзі як з БССР у Польшу, так і з Польшы ў БССР. Розныя выпадкі. Напрыклад, у 1939 годзе перад самай вайной пабеглі беларускія маладыя хлопцы, каб не служыць у войску польскім і не змагацца за белага арла. Сюды яны прыходзілі, іх тут абвінавачвалі ў супрацы з польскай выведкай, і вельмі часта гэта ўсё вельмі кепска заканчвалася. Тут я ўсё гэта апісваю ў сваёй кнізе. Беларусы, грамадзяне БССР, таксама беглі
у Польшу, ратаваліся, і розныя былі таксама выпадкі. Сярод гэтых людзей былі ў тым ліку і супрацоўнікі выведкі савецкай. Дарэчы, розная была выведка, была і вайсковая галоў-упор, і была і нкусаўская. Насамрэч, гэта досыць цікава, і пра гэта можна падрабязна на некалькі гадзін расказваць. Функционирование памежной аховы, вот это я подробязно описываю, про это я подробязно рассказываю. И, конечно, як з польскага, так і з савецкага бакоў. І все гэта таксама ілюструецца ў тым ліку і артефактамі, вось як тут, напрыклад, артефактамі з мяжы. Гэта і шыльды, гэта і знаходкі, гэта і нейкія там артефакты, якія мне атрымалася ці набыць на нейкіх аўкцыёнах, ці самому знайсці на гэтай мяжы падчас экспедыцыі палявых даследаванняў. Усе мае дакументы, якія выкарыстоўваліся, усе матэрыялы вельмі часта падкрэсліваюцца і пацвярджаюцца якраз вось успамінамі, у тым ліку і мясцовых жыхароў, людзей, якія жывуць ці жылі, часто ўжо, конечно, не жывуць, на жаль, жылі на гэтай самай мяжы. Напрыклад, цікавым момантам было тое, што саветы перасялялі вёскі цэлыя. Прычым жыхароў высялялі дзе-небудзь там у Сібір, а цэлая вёска, якая знаходзілася пры самай мяжы, напрыклад, вёска Каленкі, яна была знішчана. І вот падчас адной з экспедыцый мы хадзілі якраз на тым месцы, дзе была вёска, і трапляюцца месцы, бачныя месцы, дзе былі дамы, напрыклад, нейкія знаходкі і дрот. Калючы дрот, які якраз дзяліў нашу Беларусь тады па сутнасці па-жывому. Гэта ўсё досыць важна, таму што гэта тое, пра што, як паўтаруся, ў савецкі час не расказвалі, а Беларусь у даваенны час, да 1939 года, была, па сутнасці, вітрынай бальшавіцкага раю. А у сваю чаргу крэсы, як казалі палякі, ці паўночна-ўсходняе ваяводства, гэта была апошні пастарунак Европы. І вось гэты такія вось контры паміж двумя часткамі аднаго цэлага, адной Беларусі, яны досыць моцныя. Пра гэта моцна варта падкрэсліваць, расказваць, бо гэта ў тым ліку дае адказ на шматлікія сённяшнія пытанні. Мы па сёння знаходзімся паміж двумя вялікімі цывілізацыямі, еўрапейскай і Расіяй. А Беларусь, выбіраючы свой шлях, павінна перш за ўсё вывучаць гісторыю, вывучаць памылкі, досвед мінулых пакаленняў. І вось гэтая кніга, а таксама, напрыклад, і верасень 39-го, гэта кніжкі, якія якраз даюць зразумець менавіта маштаб той трагедыі, якая абрынулася на Беларусю міжваенны час, калі чужынцы вырашалі лёс беларуса. Дык вось быць гаспадаром у сваім доме, вырашаць лёс сваіх дзяцей, не даваць магчымасць чужынцам цябе арыштоўваць, рэпрэсаваць твою сям'ю, гэта вельмі важна. Тады, ў 30-е гады, на вялікі жаль, беларусам трэба было выбіраць, знаходзячыся вось паміж молатам і кавадлам, але разам з тым гэта, канешне, досыць моцна і цікава, калі разглядаць, напрыклад, тых жа кантрабандыстаў, тых жа выведнікаў, якія туды-сюды хадзілі, і мяжа ахоўвалася, мяжа досыць моцна пільнавалася, але ж людзі ўсё роўна знаходзілі калідоры і пераходзілі. Былі знакамітыя людзі, якія вадзілі фігуркі, то бок людзі, якія ў 30-е гады, напрыклад, за грошы маглі чалавека з Маладзечна ці Валожына перавезці ў Менск і за гэта атрымаць грошы. Кантрабандныя тавары, валюта, якая была тады, на той момант, схроны гэтыя, усе памежныя ўмацаванні, інфраструктура. То ўсё тое, што з'яўляецца часткай беларускай гісторыі сёння.
Тады гэта было два розных света, сёння гэта адна Беларусь. Але разам з тым пра гэта варта расказваць, пра гэта трэба казаць і нягледзячы на ўсе праблемы, якія ёсць сёння ў нас, з гэтай гісторыі якраз і складаецца, ну, памяць цэлага народа і якраз, ну, досыць добрая падказка для таго, каб у будучым выпрацаваць правільную стратэгію для існавання як дзяржавы, так і беларускага грамадства. Працы працягваюцца. Зараз пішу кнігу «Чэрвень 41-го года», спыніць на старой мяжы. Гэта досыць моцны аб'ём працы, гэта аналіз баёў, аналіз трагізма і гераізма чэрвеня 41-го года, бо саветы якраз разглядалі тую самую старую мяжу як рубеж для таго, каб стрымаць нацыстаў. Выкарысталі гэта, но не паўсюль, на вялікі жаль. Як вядома, 28 чэрвеня 41-го года немцы былі ў Менску, і не атрымалася іх спыніць. Вось на 6-й дзень яны рухаліся на ўсход. Але некаторыя пункты гэтых умацаванняў, як, напрыклад, той же Полацкі умацаваны раён, даў досыць моцны бой. На Палесе памежнікі змагаліся, і гэта досыць цікава, калі структура маёй кнігі якраз і так падзелена адмыслова, каб гэта была частка прысвечаная памежнікам, частка прысвечаная умацаванням. І вось гэты момант, думаю, будзе цікавы для сённяшніх беларусаў. Менавіта расказ пра тое, што памежнікі знаходзіліся на старой мяжы, што гэтая мяжа, зона загароды, яна існавала, і саветы яе трымалі. Што было б, калі б у 41-м годзе не напаў Гітлер, то тут цяжка, канешне, разважаць, але проста так паехаць в СССР, напрыклад, у заходняй обласці савецкай Беларусі не было лёгка. І трагедыя людзей, якія не змаглі эвакуіравацца з тых самых заходніх абласцей на ўсход, гэта досыць моцна. А чаму? Таму што менавіта была мяжа, таму што памежнікі не пускалі людзей. Гераізм людзей, вельмі шмат магіл яшчэ да сённяшняга дня гэтых самых памежнікаў, чырвонаармейцаў засталося, і яны безыменныя, і тады не было, як казалі, часу, каб хаваць. Памяць людская, я сам ведаю дакладна, вось ёсць там нейкія помнікі стаяць, і ўжо няма на іх нічога, просто, ну, вот, і нават старых людзей няма якіх запытаць. Але помнік з таго часу, помнік 41-го года. Пачынаеш аналізаваць архіўныя дакументы, успаміны людзей, і атрымліваецца, што вось, да, тут быў бой, тут нямецкі мессер расстраляў савецкую машыну з памежнікамі, а памежнікаў пахавалі. Ну і вось, і вось гэта все трэба паказваць, расказваць, вяртаць гэтую гісторыю, бо з гэтай гісторыі складаецца якраз гісторыя краіны, гісторыя Беларусі. Праца працягваецца. Дзякую вам всім за ўвагу. Кніжкі, на вялікі жаль, не вялікім накладам, але спадзяюся, што будзе час, калі выйдуць яны большым накладам, магчыма. Но, як бы што, яны ёсць у бібліятэках. Дзякую за цікавасць да маёй працы, дзякую за цікавасць да маіх артыкулаў, да маіх кніг. Думаю, што гэта не апошняя лекцыя, мы яшчэ сустрэнемся.